пабачлівасць да паслядоўнасцю прыняцця рашэнняў стварыла ў вачах нашчадкаў вобраз аднаго з самых лепшых гаспадароў вялікага княства літоўскага. Невыяўнічы па натуры, пяты сын Казіміра Ягайлавіча у пачатку 16 стагоддзя быў вымушаны адбіваць частыя напады маскоўскіх войскаў і разам з тым дбаць аб развіцці культуры. У кастрычніку 1506 года новым вялікім князем, а ў снежні таго ж года і каралём польскім, становіцца Жыгімонт. Ён увайшоў у гісторыю пад мянушкай стары, бо яшчэ задоўга да ягонай смерці наступным вялікім князем быў фармальна абраны ягоны 10-гадовы сын. Яшчэ адным кандыдатам на вялікакнязскі стол быў Міхал Глінскі. Рэальнай вагі ён не меў, але так проста адмаўляцца ад перспектывы стаць гаспадаром вялікага княства таксама не схацеў. На бунт яго падштурхоўваюць маскоўскія паслы, абяцаючы падтрымку. У выніку, у 1508 годзе падчас чарговага ўварвання маскоўскіх войскаў на нашу зямлю Міхал Глінскі заключае дамову з Васілём III. Прыняўшы падданства маскоўскага князя, ён актыўна ўключаецца ў ваенныя дзеянні. Разам з маскоўскім ваяводам ён прымае ўдзел у беспаспяховых аблогах Менска і Оршы, пустошыць ваколіцы Слуцка, Слоніва і Наваградка. Але паспалітае рушэнне пад ачолам гетмана Канстанціна Астрожскага пры ўдзеле польскіх харугваў без сур'ёзных бітваў выганяе непрыяцеля за межы краіны. Міхал Глінскі не атрымаў падтрымкі ў беларускага насельніцтва і быў вымушаны пакінуць вялікае княства літоўскае. Калі гаварыць пра паўстанне Міхала Глінскага, то трэба рашуча адкінуць ту спробу прадставіць яго як выказвальніка нацыянальных інтарэсаў беларусаў, што нібы ён змагаўся за вызваленне Беларусі ад літоўска-польскага панавання. Не, гэта быў таленавіты, праўда, але авантурыст, каторы страціў свае палітычныя ўплывы, быў фаварытам пры вялікім князі. Калі вялікі князь памёр, новы вялікі князь не вярнуў яму гэтага фавору. Ён пакрыўдзіўся, узняў бунт, здолеў зрабіць з гэтага бунту вялікую авантуру і вайну. І нічога, акрамя разарэнняў, гэты бунт Глінскага не прынёс. Ні для Беларусі, ну для Расіі тое, што калі ўцёк Глінскі і некаторыя яго крэўныя ў Маскву, то яго пляменніца Алена Глінская стала маці вядомага расійскага цара Івана IV ці жахлівага. Ну і гэта можна так сказаць, трошачкі утрыруючы, была такая скрытая антымаскоўская дыверсія, таму што гэты цар давёў сваю краіну Масковію да руіны. У верасні 1508 года паміж вялікім княствам літоўскім і маскоўскай дзяржавай быў падпісаны кампрамісны вечны мір. Частыя сутычкі з маскоўскімі войскамі, неабходнасць адбіваць перыядычна наезды крымскіх татараў вымагалі ад вялікага княства значных фінансавых затратаў. Гэта падрывала гаспадарку, тармазіла развіццё прамысловасці, але адначасова знешняя агрэсія спрыяла ўнутранаму аб'яднанню нашых земляў, вызначэнню канчатковых межаў беларуска-літоўскага гаспадарства. Праблемай была і арганізацыя шляхецкага рушэння. Шматлікія прывілеі, раздадзеныя шляхце, слабасць цэнтральнай улады прыводзілі да таго, што многія землеўладальнікі папросту ігнаравалі земскую павіннасць. Каб удасканаліць яе, урад прымае новае, больш суровае законы. З 1507 года за спазненне на месяца збору войска шляхціч мусіў сплаціць 100 рублёў грошай. Нез'яўленне ж на месцы ваенных дзеянняў ці ад'езд без дазволу караўся смерцю. Але гэтыя захады ўсё ж слаба падвысілі эфектыўнасць паспалітага рушэння. Не былі паспяховымі і спробы Жыгімонта ўзмацніць дзяржаўную ўладу. Гэта адразу выклікала рэзкую незадаволенасць знаці, асабліва польскай. Тым не менш, пакуль што высілкі Жыгімонта дазвалялі дастаткова ўдала супрацьстаяць варожым нападам.
Безумоўна, самай яркай старонкай ваеннай гісторыі таго часу становіцца перамога пад Воршай 8 верасня 1514 года. У гэтай бітве войска Вялікага княства Літоўскага разбівае амаль у тры разы большыя сілы маскоўскага княства. Але абарона краіны была не адзіным, што паспяхова рабіў Жыгімонт. Наш гаспадар быў вядомы таксама сваёй адукаванасцю і апякунствам над навукамі. Багатая бібліятэка ў Вільні, частыя запрашэнні вядомых мастакоў, скульптараў, архітэктараў узбагачалі культурныя здабыткі таго часу новымі творамі. У пэўнай ступені гэтаму спрыяла і Бона Сфорца, другая жонка Жыгімонта, дачка міланскага герцага. У выпадку Жыгімонтам старым можна сказаць, што яму пашанцавала на другую жонку, а вялікую княгіню і каралеву Бону Сфорцу, якая, як яе муж, была надзвычай адукаванай жанчынай, якая умацоўвала эканамічную магутнасць дзяржавы, вяртаючы менавіта у склад дзяржаўных земляў многія абшары, захопленыя праўдамі і непраўдамі магнатамі. Нельга не згадаць, што разам з Бонай Сфорцай, з яе радзімы, з Італіі прыехалі дзясяткі мастакоў, музыкаў, настаўнікаў, увогуле адукаваных людзей, якія неслі на нашыя землі ідэі рэнесансу. Пры Жыгімонце у 1529 годзе пабачыў свет і набыў юрыдычную моц першы статут Вялікага княства Літоўскага. Гэта быў адзіны для ўсёй дзяржавы збор законаў. Жыгімонт увайшоў у гісторыю нашае краіны як удалы ваяр і адначасова адукаваны манарх. Праз стагоддзя аўтар вядомай прамовы Івана Мялешкі напіша пра час уладарання першага Жыгімонта. Божа, дай нам зноў такой гадзіны дачакацеся. Але гісторыя, як вядома, ідзе толькі наперад.